А пачынаем ад новых падрабязнасцяў датычна біяграфіі зніклага чальца Беларускага фонду спартовай салідарнасці Анатоля Котава. Паводле выдання нашай Нівы, Котаў вырас у сям'і супрацоўнікаў КДБ. Ягоныя бацькі і брат, афіцэры камітэту дзяржаўнай бяспекі. Да таго ж, ён быў блізкім знаёмым былога камандзіра адной з частак ГРУ Уладзіміра Папова. Папоў кадравы выведнік, а таксама супрацоўнік службы бяспекі Лукашэнкі. Падчас працы ў дырэкцыі еўрапейскіх гульняў Котаў і Папоў сядзелі ў адным кабінеце. Увосень 2019-го разам заснавалі таварыства з абмежаванай адказнасцю спадчыны 2019, якое ладзіла культурна-відовішныя імпрэзы. След былога дыпламата і супрацоўніка адміністрацыі прэзідэнта Анатоля Котава знік у Турэччыне. У Стамбул ён прыляцеў з Варшавы ў мінулы чацвер 21 жніўня. Паводле інфармацыйнага агенцтва ІХА, Турэччыну беларус пакінуў той жа дзень праз марскі памежны пераход Трабзон у Чорным моры. Як пазней стала вядома Deutsche Welle з крыніцаў у турэцкай паліцыі, Котаў з нейкімі спадарожнікамі адплыў на прыватнай яхце ў Сочы. Міністэрства абароны Беларусі прызнала, што за апошнія гады разгарнула вытворчасць боепрыпасаў, падрыхтавала спецыялістаў і перафарматавала шэраг цывільных прадпрыемстваў. Некаторыя заводы гэтак выжылі і пачалі зарабляць на крывавым бізнесе Крамля. Іншыя цывільныя прадпрыемствы банкрутуюць, у сярэднім па 2 на дзень. Больш пра айчынную прамысловасць Юлія Тельпук. 40 ракетаў запускае рэактыўная устаноўка залпавага агню «Град». Цяпер афіцыйна ведаем, што гэта могуць быць беларускія ракеты, накіраваныя расійскім войскам па ўкраіне. Мы асвоілі вытворчасць боепрыпасаў да артылерыйскіх сістэмаў, да рэактыўных сістэмаў залпавага агню, перафарматаваўшы некаторыя грамадзянскія прадпрыемствы. І сапраўды выйшлі на сучасныя тэхналогіі вытворчасці боепрыпасаў для сваіх узброеных сілаў. У тым ліку гэта экспартны тавар, якім, на жаль, карыстаецца попытам. Словы кіраўніка Саўбезу прагучалі падчас візіту на аршанскі завод «Лехмаш». Пра вайсковую вытворчасць, на якім дзяржава маўчала, але распавядаў Белпол яшчэ 8 месяцаў таму. Помогали наладить производство боеприпасов в части отладки технологического процесса и представители НПО «Сплав». БМЗ, завод дакладнай электрамеханікі, інтэграл, тэрмапласт, завод Вавілава і гэтак далей. Александр Вальфович прызнаў, што наладжаная таксама прамысловасць сродкаў радыёэлектроннай барацьбы, оптыкі, рыштунку асабістага складу для самообороны и на экспорт. Эти предприятия, которые производят это оружие, не направлены целиком и полностью на войну в Украине. И это возможность для перевооружения армии русских и для, скажем так, подготовки к будущему конфликту, который, в принципе, об этом говорят и разведка Эстонии, Германии, и представители НАТО говорят, что такое возможно. И Беларусь, увы, будет полноправным участником этой войны, потому что она уже прямо сейчас занимается перевооружением России. Некаторыя мадэрнізаваныя пад расійскую дактрыну беларускія вытворчасці яшчэ не выйшлі на свае магутнасці. Тым часам згортваюць прамысловасць дзясяткі іншых беларускіх прадпрыемстваў. Выданне «Флагшток» апублікавала скаргі работнікаў жлобінскага таварыства «Белфа», якое больш чым 40 гадоў робіць штучнае і ваўнянае футра. Прадпрыемства ліквідуюць як нерэнтабельнае. Што будзе на месцы фабрыкі, ніхто не ведае. Людзей адправілі на 2/3 заробку, гэта ў жніўні. А потым за свой кошт. Людзям прапанавалі шукаць працу. Раней у медыі трапіла відэа, дзе працаўнікі пытаюцца ліквідатара, чаму Белфа з дзяржаўным кантрольным пакетам акцыяў ліквідуюць за кошт вытворчасці. Месяц таму эканамічны суд Менскай вобласці ліквідаваў жодзінскую мэблевую фабрыку, якая займалася вытворчасцю мяккай мэблі і вырабаў з натуральнага каменю. Збанкрутаваў вядомы яшчэ за саветамі вытворца лыжаў Целяханы. Не дапамагло нават уключэнне заводу ў склад управлення справамі Лукашэнкі. То, что предприятие банкротится, это такое естественное следствие всей политики режима Лукашенко, которая не давала развиваться этим предприятиям на конкурентном рынке. То есть это всегда было административное управление сверху, и оно было неэффективным. Принимались решения о модернизации тех производств, которые не нужны в принципе, да, как, например, огромное количество цементных предприятий. У першым паўгоддзі сёлета дэпартамент санацыі і банкрутства Мінэканомікі ініцыяваў 464 справы аб банкрутстве. 82% гэтых арганізацыяў ужо спынілі сваю дзейнасць або знаходзіліся ў працэсе ліквідацыі. У судах на той момант разглядалі справы 36 прадпрыемстваў з дзяржаўнай доляй у статутным фондзе.
Юлія Цяльпук, Белсат. Кіраўнік КДБ Іван Церцель сустракаўся з прадстаўнікамі выведкі ЗША і Вялікай Брытаніі. Пра гэта са спасылкаю на свае крыніцы паведаміла французскае выданне Intelligence Online. Журналісты прысвяцілі кадабісту асобны артыкул, у якім робяць выснову. Чекіст адыгрывае ключавую ролю ў перамовах паміж Масквою, Кіевам і заходнімі краінамі. Паводле Intelligence Online, у сярэдзіне ліпеня Церцель сустракаўся з прадстаўнікамі брытанскай сакрэтнай выведнай службы Мі-6. А ўсяго за некалькі тыдняў да пачатку перамоваў паміж Дональдам Трампам і Владзімірам Пуцінам старшыня КДБ прымаў высокапастаўленую амерыканскую дэлегацыю. Імаверна, гаворка пра сустрэчу сёлета ў чэрвені Александра Лукашэнкі з прадстаўніком прэзідэнта ЗША Кітам Келлагам. Тады Церцель заявіў, што камітэт дзяржбяспекі адыграў ключавую ролю ў арганізацыі беларуска-амерыканскіх кантактаў. Сустрэчу ж у Лукашэнкі ён назваў, цытата, адною з вельмі шматлікіх захадаў. У Беларусі затрымалі старшыню нацыянальнага паралімпійскага камітэту Олега Шэпеля. Таксама не на волі дырэктар віцебскага прадпрыемства «Элект» Александр Пілатаў. Паводле выдання «Зеркала», затрыманні могуць быць звязаныя з фінансавымі і эканамічнымі прычынамі. У дачыненні Олега Шэпеля, які з 2002 года таксама узначальвае таварыства інваліду зроку, даўно існавалі абвінавачанні ў карупцыйных схемах, аднак раней іх нібыта вырашалі цішком. Што да Пілатава, то ў 2024 годзе ён атрымаў званне чалавека года Віцебшчыны у намінацыі «Сацыяльная сфера». На ягоным прадпрыемстве працуюць больш за 500 чалавек, палова з якіх асобы з праблемамі зроку. Афіцыйна абодва кіраўнікі нібыта ў адпачынку, але дакладных звестак пра іхнае вяртанне няма. Нумары тэлефонаў недаступныя, а апошнія сляды актыўнасці ў сацыяльных сетках датуюцца канцом ліпеня. Не толькі пачатак восені і вучэбнага года. З 1 верасня беларусаў чакае шэраг зменаў. Да прыкладу, можна будзе танаваць заднія шыбы ў аўтамабілях, а штрафы за праезд без квітка аплочваць выключна праз АРІП. Акрамя таго, адкрываецца паляванне на баброў і выдраў у любы час содняў з засады, з маламерных суднаў і нават з дапамогаю капкана. Іншыя змены сабраў Антон Бяздольны. З 1 верасня ў сярэднім на 5% вырастуць пенсіі, прычым павышэнне закране адразу ўсе катэгорыі: працоўныя, паводле веку для асобаў з інваліднасцю і пенсій для тых, хто страціў кармільца. Сёлета ў лютым выплаты ўжо павышалі на 10%, а з 1 жніўня індэксавалі сацыяльныя пенсіі і выплаты для інвалідаў. Паводле разлікаў, сярэдні памер пенсіі па ўзросце складзе 980 рублёў. З улікам усіх павышэнняў з мінулага верасня яна падрасла на 167 рублёў. Пры гэтым Міністэрства працы і сацыяльнай абароны папярэджвае, што павышэнні будуць індывідуальныя, бо залежаць ад стажу, устаноўленых даплатаў ды іншых акалічнасцяў. На рост доходаў могуць разлічваць таксама працаўнікі бюджэтнай сферы. Гэта звязана з павышэннем з 1 верасня базавай стаўкі. Яна вырасце на 1% або на 3 рублі. Цяпер больш за 800 тысячаў працаўнікоў дзяржаўных арганізацыяў могуць разлічваць на павышэнне не толькі тарыфнай стаўкі, але і прэміяў надбавак даплатаў. Яны таксама залежаць ад гэтага паказніку. Чакаюць змены і ўдзельнікаў дарожнага руху. Найбольш значныя закрануць уладальнікаў самакатаў, скутараў і электраровараў. Гэтыя віды транспарту аб'яднаюць у катэгорыю сродкі персанальнай мабільнасці. Міліцыя вызначыла, што яно будзе ўключаць. Скорректировано определение понятия самого средства персональной мобильности. Это транспортное средство, имеющее одно или несколько колес и максимально конструктивную скорость движения не более 25 км в час. Предназначили для движения одного человека посредством использования электродвигателя. Лица, передвигающиеся на средствах персональной мобильности, приравниваются к велосипедистам. Калі ж самакат ці ровар мае рухавік і здольны разганяцца больш як на 25 км за гадзіну, яго давядзецца рэгістраваць у ДАІ. Апроч таго, у сярэднім на 3% вырастуць цэны на праезд па платных дарогах. Латвія з наступнага месяца змяняе правілы ўезду для грамадзянаў Беларусі. Цяпер нашым суайчыннікам, у якіх няма латвійскай візы, неабходна запоўніць адмысловую анкету не пазней, як за 48 гадзінаў да паездкі. У ёй трэба ўказаць мэты, тэрміны і месца перабывання, а таксама сувязі з дзяржаўнымі структурамі ў Беларусі. За скажэнне ці недасканаласці прадугледжаны штраф. Даныя плануюць выкарыстоўваць органы дзяржаўнай бяспекі для ацэнкі рызык. Антон Бяздольны, Белсат. Ужо хутка, 1 верасня ва ўсіх школах Беларусі пройдзе традыцыйны першы урок. Гэтым разам на тэму «Эстафета пакаленняў, захоўваючы мінулае, ствараем будучыню».
Мэты ўроку сфармуляваныя прыгожа, каб, цытата, «фармаваць павагу да дасягненняў народу, пачуццё гонару за краіну». Пра што ж будуць распавядаць настаўнікі школьнікам у першы дзень новага навучальнага года, высвятляла Ірына Дарафійчук. Мы, камсамольцы і піянеры 1967 года, працягваем табе руку сяброўства праз адлегласць у 50 гадоў. Гэтыя словы беларускія школьнікі пачуюць на першым уроку ў навучальным годзе і напішуць лісты піянерам 2075-го. Метадычку распрацавала Міністэрства адукацыі. Октябряты и пионеры 60-х, 70-х годов. Вот это менавіта молодость Лукашенко. Вось, ему будзе прыемна, што вось тая атмасфера, якая была ў яго школе, вось яна зараз захоўваецца. Вось гэта адзіны сэнс таго, што рыхтуецца. Паводле метадычкі урок мае адбыцца ва ўрачыстым антуражы савецкіх часоў. Настаўнікі ж пры апісанні ўсіх дасягненняў Беларусі маюць падкрэсліваць ролю Лукашэнкі. После 2020 года, особенно последние годы, обязательно много говорится о том, что в Беларуси сделано хорошо, что стало лучше, какие события, да, какой-то даже и культ личности есть, благодаря кому это все происходит, и почему мы так в Беларуси замечательно живем. Вярнуць беларускіх дзяцей у савецкую мінуўшчыну рэжым спрабуе метадычна. Пасля 2020 года ўлады пачалі актыўна ствараць у школах так званыя патрыятычныя класы і клубы. Рэанімавалі савецкую вайсковую гульню «Зарніца». У Беларусі налічваецца больш за 630 тысяч піянераў і акцябратаў, што складае амаль 90% ад усіх школьнікаў адпаведнага ўзросту. Есть искренне верящие дети, им это очень нравится, они ходят в знамени, им это интересно, для них это какая-то своего рода такая игра. То, что это проходит через насилие, то, что активно насаждается, обязательно, чтобы туда вступал, приходил, деньги платил за эти галстуки, за все остальное, вот это, конечно, вызывает отторжение у детей. Прапагандуючы культ асобы Лукашэнкі, давяртаючыся да мінулых ідэалаў, выхаваць новае пакаленне гомасаветыкус рэжыму не ўдасца, перакананыя нашыя суразмоўцы. Но на сегодняшний день, когда есть интернет, и если у тебя, например, здоровая семья, которая тебе тоже не навязывает какие-то странные тезисы, то в целом у детей есть шанс не быть подверженными настолько сильно этой пропаганде. Пра што ж варта гаварыць з вучнямі на першым уроку навучальнага года? Первый урок должен быть про ответственность, учить детей ответственности, говорить о ценности жизни, если мы уже говорим про что-то связанное с войной, о правах, о культуре, о языке. Паводле старшыні палаты прадстаўнікоў Ігора Сергіенкі, на навучанне аднаго школьніка дзяржава штогод выдае больш за 3,5 тысячы рублёў. Колькі з іх прыпадае на стварэнне ідэалагічных метадычак, пытанне бадай рытарычнае, улічваючы, што Сергіенка асобна адзначыў ролю школу не толькі ў навучанні, але і, цытата, у выхаванні асобы. Ірына Дарафійчук, Белсад. І ў працяг тэмы «Хочаш трапіць у школу? Запішыся ў журнал». Гэта новае правіла Міністэрства адукацыі для бацькоў і апекуноў вучняў. Чыноўнікі заўпэўнівалі, што новаўвядзенне не прывядзе да нязручнасцяў. А што ж насамрэч? У адказ у наступным відэа з сацыяльных сетак без каментара. Так, тут собрание в школе организовали. Посмотрите, какая ученица.